Вітаю вас! У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Вясенняя прызыўная кампанія. Каля 1500 юнакоў Віцебшчыны адправяцца служыць радзіме. Нарадзіліся ў свята. 18 новых жыхароў паўночнага рэгіёна з'явіліся на свет у дзень абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. Час духоўнага ачышчэння. У праваслаўных вернікаў пачаўся Вялікі пост, самы строгі і працяглы ў царкоўным календары. Падчас вясенняй прызыўной кампаніі каля 1500 юнакоў паўночнага рэгіёна адправяцца абараняць радзіму. Напярэдадні прэзідэнт Беларусі падпісаў указ аб звальненні ў запас і прызыве на тэрміновую ваенную службу і службу ў рэзерве. Военно-абавязаныя Віцебскай вобласці традыцыйна будуць служыць у злучэннях і воінскіх часцях узброеных сіл, унутраных войсках Міністэрства ўнутраных спраў, органах пагранічнай службы і дзяржаўнай бяспекі. Геаграфія таксама застаецца нязменнай. У прыярытэце пакідаць новобранцаў на Витебшчине. Будет учитываться и мнение призывников. То есть, если показатель здоровья располагает для того, чтобы его направить, условно, в силы специальных операций, то есть он годен без ограничений, там, или органы пограничной службы, его мнение будет, несомненно, учитываться, и призывник туда будет направлен. То, что касается службы в резерве, остается приоритет, в частности, для нашей Витебской области, это специалисты агропромышленного комплекса, сельскохозяйственного направления, для направления на службу в резерве. Приоритетом будет пользоваться, опять же, по ходатайствам исполнительных комитетов и нашего облисполкома. Далее идут преподаватели, те, которые осуществляют свою трудовую деятельность в основном в сельской местности, медицинские работники, ну и все остальные категории граждан. У хуткім часе юнакоў, якія страцілі альбо не маюць права на адтэрміноўку ад прызыву, чакаюць медыцынскія агляды і прафесійныя адборы. Адначасова з вясеннім прызывам з войскаў будуць звольнены ў запас салдаты тэрміновай службы. Віцебскія праваахоўнікі і вайскоўцы прысвяцілі забег Дню абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. У святочным кросе на палігоне Лосведа прынялі ўдзел каля 300 мужчын у пагонах. Кіраўніцтва і асабовы састаў органаў унутраных спраў рэгіёна, ваеннаслужачыя і байцы атрада асобага прызначэння. Калону ўзначаліў начальнік управлення унутраных спраў Максім Субота. Дыстанцыя склала 5 кіламетраў. На ёй былі прадугледжаны і дадатковыя выпрабаванні. Двойчы байцы спыняліся, каб зрабіць адцісканне ў гонар святочнай даты. Кульмінацыяй стала ўрачыстае ўзнагароджанне. За добрасумленную службу салдаты і афіцэры атрымалі падзякі, граматы і ведамасныя ўзнагароды. Тым часам 18 новых жыхароў паўночнага рэгіёна нарадзіліся ў дзень абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. 4 з іх з'явіліся на свет у Віцебскім абласным клінічным радзільным доме. Адзіны будучы абаронца ў гэтай кампаніі маленькі Максім. Яго маці прыехала з Оршы. Для яе гэта другое дзіця. Дома Максіма чакае старэйшы брат. Кампанію нованароджанаму хлопчыку ў абласным раддоме склалі 3 дзяўчынкі. Яны нарадзіліся ў сем'ях віцяблянак і жыхаркі Глыбокага. Гэта першыя, другія і трэція дзеці ў сем'ях. Рождение ребенка – это и так самая огромная радость и счастье, но в такой праздник 23 февраля – это еще и запоминающийся день. Я уже в этом роддоме второй раз. Здесь очень хороший персонал, все врачи очень квалифицированные, всегда есть помощь, всегда поддержка, поэтому рожать в этом роддоме очень комфортно. В год белорусской женщины, я думаю, что все-таки должен произойти такое вот увеличение в сторону рождаемости, и все те мероприятия, которые принимаются на уровне республики, на уровне области, должны дать положительный результат. А самое главное – это, конечно, осознанность наших семей, и в первую очередь молодых семей. Для этого у нас есть квалифицированные родильные дома, где имеются кадры, где есть медицинское оборудование, и где мы с вами
на высоком уровне можем оказывать медицинскую помощь, не глядя, где проживает данная женщина. Для нее доступно все. Перавагу сярод народжаных на Віцебшчыне 23 лютага утрымлівае моцны пол. У святочную дату на свет з'явіліся 12 хлопчыкаў і 6 дзяўчынак. А сапраўдным асілкам лютага ўрачы называюць дзіця, якое нарадзілася ў абласным клінічным радзільным доме некалькі дзён таму. Яго вага перавысіла 5 кілаграмаў. Зараз усе пацыенты установы адчуваюць сябе добра, кругласутачна знаходзяцца пад наглядам медыкаў і рыхтуюцца да хуткай выпіскі. С клопатам пра самых маленькіх. На Віцебшчыне павялічыцца колькасць груп для дзяцей да 2 гадоў. Гэтай вясной яны дадаткова адкрыюцца ў больш чым 25 установах дашкольнай адукацыі. Такое рашэнне прадыктавана запытамі бацькоў. Для сучасных мам гэта магчымасць плаўна падрыхтаваць малых да дзіцячага сада, а таксама раней вярнуцца на работу. У гэтым упэўнілася наш корэспандэнт Інна Падрэцкая. Двухгадовая Хлоя Сцяпанова – одна з самых маленькіх выхаванак віцебскага дзіцячага садка нумар 112. За апошнія паўгода праменьчык паспеў стаць для яе другім домам. Тут яна абедае, спіць, гуляе з аднагодкамі і развіваецца. Гэта час адаптацыі не толькі для дзяўчынкі, а і для яе маці. Мы отдали ребенка раньше в сад, чтобы он прошел социальную адаптацию. Тут есть возможность получить различные навыки самообслуживания, моторики, развитию речи. Также и мне после декрета пройти мягкую социальную адаптацию к работе. Усяго ў групе для самых маленькіх 10 хлопчыкаў і дзяўчынак. Чаргаванне спакойных і актыўных гульняў, прагулкі на свежым паветры, дзённы сон. Рэжым дня асаблівы і пабудаваны з улікам узроставых асаблівасцяў. Для ўсебаковага развіцця дзяцей створаны ўсе неабходныя умовы. В саду он здесь приобретает навыки самообслуживания, плюс соблюдается режим дня, что очень важно. У него появился интерес и к рисованию, и к музыке. Он очень любит музыкальные занятия, которые здесь проводятся на базе сада. Поэтому я вижу, что препровождение в саду за эти полгода большое влияние оказывает на моего ребенка. Созданы все необходимые условия для разностороннего развития наших малышей. Имеется игровая, раздевальная, спальня, а также особенностью нашего проекта детского сада является встроенная прогулочная веранда, где наши дети могут гулять, несмотря ни на какие погодные условия. В Первомайском районе организована работа 5 групп для детей в возрасте до 2 лет. 3 группы расположены в детских садах микрорайона Билева. С марта месяца мы планируем открыть группу в микрорайоне Тарный. К началу учебного года мы планируем открытие еще 5 таких групп в Первомайском районе. У бацькоў і раней была магчымасць аддаваць у садзік дзяцей да 2 гадоў. Але апошнім часам попыт на месцы для самых маленькіх значна ўзрос. Сёння ў паўночным рэгіёне працуюць 65 груп другога ранняга ўзросту. У сакавіку з'явіцца яшчэ 2 дзясяткі. Усё, каб падтрымаць сем'і, дапамагчы мамам рэалізаваць сябе ў прафесіі і даць дзецям якасную дашкольную адукацыю з самых ранніх гадоў жыцця. Інна Падрэцкая, Яўген Тарбенка, навіны Віцебск. Трэці этап рэпетыцыйнага тэсціравання стартуе ў Беларусі 1 сакавіка. Зарэгістравацца на іспыты можна праз асабісты кабінет на сайце Рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў. Самыя папулярныя прадметы папярэдніх этапаў – руская, беларуская і англійская мовы, матэматыка, фізіка і біялогія. Праверыць свае веды можна па 14 вучэбных дысцыплінах. Новы – гісторыя Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі. Такая рэпетыцыя іспытаў дае магчымасць познаёміцца з тэмамі, тыпамі і формамі заданняў, вызначыць прабелы і падрыхтавацца да ЦТ больш эфектыўна. Трэці этап рэпетыцыйнага тэсціравання працягнецца па 30 красавіка. У праваслаўных вернікаў пачаўся Вялікі пост, самы строгі і працяглы ў царкоўным календары. Ён будзе доўжыцца 7 тыдняў і завершыцца галоўным хрысціянскім святам – Воскрэсенне Хрыстова. Вялікі пост – гэта не толькі час строгіх абмежаванняў у ежы, а і духоўнага ачышчэння. У гэты перыяд варта адмовіцца ад забаўляльных мерапрыемстваў і шкодных звычак і задумацца пра ўнутраны свет, пра стан душы, вызваліцца ад крыўды, злосці і зайздрасці. Галоўная сутнасць Вялікага посту ў тым, каб пранікнуцца любоўю і міласэрнасцю да блізкіх.
вспомнить о Боге, вспомнить о Творце, который каждого из нас вывел из небытия, дал нам жизнь. Пост нужен именно для того, чтобы нам быть поближе к Нему, в молитве соединяться с Ним. Когда мы отказываемся от какой-то тяжелой пищи, то нам легче мыслить о Боге, легче заниматься духовными делами, творить добрые дела с тем, чтобы мы вспомнили о главном, о смысле нашей жизни. Смысл нашей жизни – это вечность, это вечное пребывание с Богом после своей телесной кончины, вечное блаженство, и к этому мы должны стремиться. Сёлета вялікі пост у праваслаўных вернікаў будзе доўжыцца да 11 красавіка і завершыцца самым галоўным хрысціянскім святам, якое сімвалізуе перамогу добра над злом, жыцця над смерцю, уваскрэсеннем Христовым. Традыцыйныя народныя рамёствы ў сучаснай інтэрпрэтацыі. У Віцебскім абласным метадычным цэнтры народнай творчасці працуе выстава-конкурс маладых майстроў творцы традыцый. Свае вырабы, яркія, унікальныя і крэатыўныя, прадставілі 20 аўтараў з 15 раёнаў Віцебскай вобласці. У экспазіцыі работы выкананыя ў самых розных тэхніках: маляванка, ткацтва, кераміка, набойка, саломапляценне, вышыўка па сетцы. Маладыя спецыялісты працуюць у дамах рамёстваў и протягивают традиции продков. Соломоплетением меня научили заниматься в колледже. И познакомилась со спиральным плетением я там. Пришла в дом ремесел, и мне предложили этим заниматься. Это как медитация. Работа эта нравится из-за того, что ты сидишь, ковыряешься в этом всем. Очень увлекательный процесс. Больше мне нравится гончарное дело, потому что как-то это мне близко по душе. Пытаюсь именно благодаря узорам и тем, можно сказать, формам, которые в то время были, можно сказать, востребованы. Это как-то повторить или восстановить, дополнить. Так как эти мастера только пришли работать в сферу культуры, мы хотим их поддержать. На сегодня им сложно конкурировать с мастерами, профессионалами нашей сферы. Поэтому сегодня у них есть уникальная возможность в нашем выставочном зале показать свои работы широкой публике горожан и гостей нашего города. Новый выставочный проект Віцебскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці падтрымлівае маладыя таленты, якія развіваюць традыцыйныя накірункі народнага мастацтва. Хоккейный клуб «Витебск» официально у плей-офф. Мядзведзі забрали третью путевку ў нокаут-раунд беларускай экстралігі. Усё вырашылася ў жлобіне ў матчы супраць мясцовага металлурга. Гости аказаліся мацнейшымі 3-2. Дзякуючы гэтай перамозе команда Романа Юпатова набрала 71 очко и замацавалася на третьем месцы ў турнірнай табліцы. Ніжэй 6-го радка, які гарантуе прамы выхад у чвэрцьфінал, паўночнікі ўжо дакладна не апусцяцца. Для Витебска гэта 5-й запар выхад у плей-офф. Раней удзел у розыгрышы Кубка прэзідэнта забяспечылі сабе сталічнае юнацтва і салігорскі шахцёр. Для нашай каманды мінулы сезон стаў самым паспяховым у гісторыі. Витебск упершыню дабраўся да фіналу Кубка прэзідэнта, дзе толькі ў вырашальным матчы серыі саступіў юнацтву. Больш за 200 спортсменов из Беларуси и России собрало у Витебску открытое першинство в области по кикбоксингу. Спаборніцтвы прысвечаны Дню абаронцаў Айчыны і ўзброеных сил Республики Беларусь. Свое майстэрства ў рынгу дэманструюць кадэты, юнакі і юніёры. Мацнейшых кікбоксёраў выяўляюць адразу ў 4 узроставых групах. Самым малодшым атлетам па 9 гадоў, старэйшым 16. Менавіта да іх самая пільная ўвага з боку трэнераў і спецыялістаў. Яны разглядаюць гэты старт як один з этапаў падрыхтоўкі да буйных республиканских стартов. Цель и задачи нашего мероприятия, конечно же, это приобретение незаменимой соревновательной практики для наших ребят. Отборочный, он у нас считается как отборочный старт на первенстве Республики Беларусь. Победители и финалисты завоюют право представлять Витебскую область на первенстве Республики Беларусь. Прошлый год выдался отлично, выиграл Кубок мира по кикбоксингу, выполнил норматив мастера спорта. Потом на Новый год был отдых, отдыхали.
и начинаем потихоньку набирать форму к будущим стартам. Конкуренция будет на всех соревнованиях, все противники по-своему сильные, под каждого надо подстраиваться. Ну, будем работать. Я согнала к этим соревнованиям до 51 килограмма, форму набрала неплохую и хорошо подготовилась к этим соревнованиям. Будет довольно хорошая конкуренция, и я верю в себя, я считаю, что я выиграю. Першынство Рэспублікі Беларусь по кікбоксингу ў красавіку будзе ладзіцца ў рэспубліканскім цэнтры алімпійскай падрыхтоўкі стайкі. Спартсмены Віцебскай вобласці будуць прадстаўлены ва ўсіх вагавых катэгорыях. Важная и самая цікавая навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебскаблгидромета, в ближайшие сутки по области будет воблачно с прояснениями. Ночью у многих районах, днем местами снег. На дорогах гололедица. Ветер полночный 3,8 метров за секунду. Температура поветра вночі от 1 до 6 градусов морозу, днем от -3 до +2. У Витебску будет воблачно, ночью часом невеликий снег, днем без істотных опадков. На дорогах гололедица. Ветер полночный 3,8 метров за секунду. Температура поветра ночью 3,5 градусов со знаком минус, днем 1,3 градуса морозу.